Похвалений Єсус Христос. Вітаю всіх вас, поважані телеглядачі у ефірі телепередача «Радость Євангелія». З вами я, ксьондз Дмитрий Малець, вікарій парафії Узвіження Святого Крижа. Сьогодні ми переживаємо 16-ту звичайну неділю. Послухаємо текст Євангелія, призначений на цей день. У той час, з Євангелія паводле Матвея, у той час Єсус пропонував людям іншу приповість, кажучи: «Володарство небесне подобне до чоловіка, який посіяв добре насіння на полі своїм. Коли ж люди спали, прийшов ворог його і посіяв між пшеницею колосовник і пішов. Коли ж збажена узійшла і дала плод, тоді показався колосовник. Прийшовши ж слуги господаря дому, сказали йому: «Пане, це ж недобре насіння посіяв ти на полі своїм. Откуль же на їм колосовник?» І он же сказав їм: «Ворог зробив це». А слуги сказали йому: «Хочеш, ми пойдемо виплатити його?» Але він сказав: «Хочеш, ми пойдемо випалити його?» Але він сказав: «Ні, каб вибираючи колосовник, ви не повиривали разом з ним і пшениці. Покиньте рости разом тое і другое до жнива. І в час жнива я скажу жнецам: зберіть спочатку колосовник і зв'яжіть його в пучки, каб спалити, а пшеницю зберіть у гумно моє». Гэта слово Пана. Уміловані у Христі Пану, брати і сестри, у Святім Писанні, особливо в Новому Заповіті, символи і знаки, які Єсус відкриває своїм учням, вельми часто становляться зрозумілими як знаки кінця світу. І зрешти, сьогоднішня приповідь не виключення. Однак габреї були вельми прив'язані до Єрусалимської святині. Без яе навіть не уявляли свого релігійного життя. Яны ганарилися ёй, лічили яе Домом Божим. Святыня гарантавала ім Божае благословленне і дабрабыт. І ведаеце, усё было б добра, каб не памылка, якая заключалася ў празмернай прывязанасці габрэяў да Єрусалимської святыні. У нейкі момант яны пачалі лічыць, што іх святыня сама па сабе з'яўляецца гарантам і бяспекай, што абароніць выбраны народ ад ворагаў. Памылка ў тым, што не моцны давер і надзея на Бога, а толькі само існаванне святыні служыла для многіх габрэяў пачуццём бяспекі. У гэтым і заключаўся трагізм тагачасных габрэяў. І не толькі іх, бо сродак палічылі за мэту, а сімвал пераблыталі з тым, што ён павінен сімвалізаваць. Таму свой давер мелі не столькі ў Богу, колькі ў справах рук сваіх, якія атаясамлялі з Богам. Аднак, паважаныя браты і сёстры, толькі сапраўдная жывая вера дае чалавеку доступ да Бога і гарантуе яго апеку. Без веры ані святыня, ані касцёл, ані святыя абразы, ані нават малітва і сакрамэнты не маюць збаўчага значэння. Належыць пра гэта памятаць, каб не трапіць у пастку фармалізму ці рэлігійнага магізму. Магчыма, аб гэтым думаў Єсус, калі перасцерагаў сваіх вучняў ад рознага роду падманаў і хлусні. Менавіта ад таго, што людзі ад імя Бога направа і налева
раскидаются пустыми обещаниями, сумнівнымі аб'яўленнямі, фальшывай інтэрпрэтацыяй Божага Слова, зманлівымі цудамі і гэтак далей. Асабліва сёння ў наш час існуе шэраг шматлікіх сектаў, якія базуюцца на здабыванні грошаў. У эпоху нігілістычнай філасофіі, чалавека згубнай ідэалогіі, фальшывага містыцызму вельмі лёгка згубіць веру. Дарэчы, гэты падман пагражае свету не толькі сёння. Заўсёды так было. Хоць, можа, тады не выкарыстоўваліся такія тэхнічныя магчымасці, як цяпер. Аднак не ў тэхніцы справа, але ў ашуканстве. Бо ўсе падобныя ідэалогіі і сродкі служаць толькі аднаму, каб ашукаць чалавека, адцягнуць ад Бога, зацягнуць яго ў няволю. І гэта вельмі проста зрабіць, калі замест веры, асабістай сувязі з Богам, чалавек прывязваецца да сваіх уяўленняў, вобразаў Бога. На жаль, вельмі часта гэтыя вобразы супярэчаць таму, аб чым навучае Касцёл і традыцыя. Езус звяртае вялікую увагу на навучанне, падкрэсліваючы важнасць трывання ў супольнасці Касцёла. Ён сам асабіста таксама пра сваіх вучняў праводзіў шмат часу, абвяшчаючы Божае Слова, навучаючы, молячыся. Вялікую колькасць часу праводзіў разам з апосталамі і вучнямі, тлумачучы ім сваю навуку. Калі казаў пра Святога Духа, то перадусім дзеля таго, каб гарантаваць Касцёлу вернасць праўдзе. Бо Езус ведаў, што ад правільнага мыслення залежаць правільныя ўчынкі. Паважаныя браты і сёстры, праўда можа трываць толькі ў супольнасці, ажыўленай Святым Духам. Вернасць праўдзе вельмі складаная ў тым выпадку, калі чалавек адзін. Супольнасць людзей, якія аднолькава думаюць, якія маюць адно да аднаго давер, звязаныя адзін з адным. Такая супольнасць дае чалавеку сілу. І гэта з'яўляецца першым заданнем Касцёла – збіраць людзей у адно, каб даваць ім сілу. Даваць сілу веры, малітвы, братэрства і сілу вернасці. І гэта сіла не скіраваная супраць кагосьці, але сіла скіраваная да Бога, да праўды і добра. І не выпадкова большасць апакаліптычных знакаў, якія абвяшчаюць апошнія часы, заснаваныя на вобразе знішчэння адносін між людзьмі і народамі, на ўзнікненні недаверу і нянавісці ў сем'ях, грамадствах, народах. Адзіны паратунак – гэта заставацца верным праўдзе і любові. А Касцёл нам служыць у гэтым дапамогай. Не будзем губляць гэтага шансу. Амен.